Вітанні, мяне лічыць Аня Ткаченка. Я кожны дзень працую Excel і мне гэта ніколі не надакучвае. Нават свае асабістыя справы і карысныя звычкі я вяду менавіта там. У гэтым кароткім відэа я пакажу свой трэкер вагі ў Google Sheets на 2026 год, які я зрабіла максімальна простым і зручным у карыстанні. Вось так выглядае ўжо запоўнены файл. Мая галоўная мэта была зрабіць запіс вагі вельмі хуткім, каб было проста карыстацца ім з тэлефона. Файл складаецца толькі з аднаго аркуша, я знарок нідзе не ўпісвала год, каб трэкерам можна было карыстацца і ў 2027 і пазней. Дастаткова проста зрабіць копію і выдаліць старыя лічбы. Давайце паглядзім, як працуе гэты файл з самага пачатку. Першае, што трэба зрабіць, вызначыць сваю мэтавую вагу і запісаць яе вось тут, злева ў полі мэта. Ніжэй бачым яшчэ два важныя паказчыкі: колькі засталося да мэты і лічбу апошняга ўзважвання. Пакуль тут пуста, бо мы яшчэ нічога не ўнеслі. Але як толькі з'явіцца першы запіс, даныя абновяцца. Зробім першы запіс. Зусім не абавязкова пачынаць менавіта з 1 студзеня. Калі вы вырашылі весці трэкер пазней, у лютым ці нават у сярэдзіне года, гэта нармальна. Проста пачынайце запісваць з бягучай даты, і ўсё будзе выдатна працаваць. У версіі знаходзіцца графік, дзе вельмі добра відаць дынаміку змянення вагі. Цёмна-блакітная лінія – гэта ваш рэальны ход вагі, а напаўпразрыстая блакітная лінія – гэта трэнд. Ён прагназуе, як будзе змяняцца ваша вага далей, зыходзячы з тых звестак, што вы ўжо ўнеслі. Не страшна, калі вы прапусціце ў запісах дзень-другі. Лінія графіка ўсё роўна будзе бесперапыннай. Звычайна я раблю свае запісы адразу пасля ўзважвання, амаль кожную раніцу. Мне цікава назіраць за дынамікай. Летась я ўжо пахудзела на 2 кілаграмы, і мая цяперашняя вага мяне цалкам задавальняе. У гэтым годзе я хачу ўтрымліваць яе ў дыяпазоне 62-64 кілаграмы і ўпэўненая, што з гэтым трэкерам гэта будзе лёгка кантраляваць і прыемна адсочваць. Ёсць яшчэ адна карысная функцыя ў гэтым трэкеры, пра якую я хачу расказаць асобна, гэта магчымасць змяняць дыяпазон лічбаў. Часам бывае так, вы ўносіце вагу, а лінія на графіку амаль не рухаецца. Гэта адбываецца таму, што Google Sheets аўтаматычна пачынае вертыкальную вось з нуля. Каб бачыць нават невялікія перамогі, нам трэба наблізіць графік. Для гэтага націскаем на 3 кропкі ў правым верхнім куце графіку, затым выбіраем значок з алоўкам, рэдагаваць дыяграму і пераходзім у налады, вертыкальная вось. Тут ёсць палі мінімум і максімум, якія можна змяняць пад свае патрэбы. Паколькі мая мэта 62-64 кілаграмы, я пакуль пастаўлю мінімум 62, а максімум 68. Цяпер кожныя 100 грамаў відаць значна выразней. Гэта дае ўжо іншую матывацыю і дысцыплінуе, бо змены рэальна бачныя кожны дзень. Спасылку на файл вы знойдзеце ў апісанні пад відэа. Прыемнага карыстання і да сустрэчы!